Ад загадзя падрыхтаваных вузкіх пытанняў да жывога абмеркавання глабальных камунальных праблем сустрэча міністра жыллёва-камунальнай гаспадаркі Беларусі Андрэя Хмеля, назначанага на дадзеную пасаду ў чэрвені гэтага года з прадстаўнікамі пінскіх камунальных службаў, адбылася ўпершыню. Пытанняў ад кіраўнікоў і спецыялістаў было шмат. Яшчэ ў бытнасць Андрэя Хмеля кіраўніком Гродзенскай гарадской ЖКГ у гэтым абласным цэнтры сталі актыўна ліквідаваць смеццеправоды і ўсталёўваць адмысловае кантэйнернае пляцоўкі. Адпаведная праграма сёння рэалізуецца і ў Пінску. Таму пытанні міністру былі зразумелымі, адказы вычарпальнымі. Радна, што гэты разговор получился. Конечно, задача в рамках разговора – получить информацию с передовой, как говорится, снизу о проблемах, которые сегодня существуют в том или ином направлении жилищно-коммунального хозяйства. Именно эти разговоры позволяют определить проблематику. Это все-таки ведомственная проблема, либо региональная. И впоследствии, с учетом обсуждения, принять определенные управленческие решения, вплоть до внесения изменений в законодательные акты. Будаўніцтва камунікацыі, эксплуатацыя жылфонду, павышэнне кваліфікацыі супрацоўнікаў. Узнятыя пытанні тычыліся дзейнасці двух асноўных пастаўшчыкоў камунальных паслуг – вадаканала і жыллёва-рамонтнай эксплуатацыйнай службы. Якасць паслуг і адпаведная аплата – тэма павышэння камунальных тарыфаў сёння была агучана зноў. Тарыфная палітыка сёння ў стране выстроена так, чтобы по поручэнню главы государства мы не превышалі 5-долларовы эквівалент рост тарыфаў на жылічна-камунальныя услугі. Вопрос в том, чтобы эти тарифы позволяли существовать в том числе нормальным организациям жилищно-коммунального хозяйства, тем организациям, которые эти тарифы оказывают. На сегодняшний день это получается. Міністр ЖКГ пабываў і ў Палескім універсітэце. Акрамя сустрэчы са студэнтамі, ён наведаў інжынірынгавы цэнтр, месца, дзе ў лабараторных умовах ідзе распрацоўка і апрабацыя сучасных тэхналогій у раслінаводстве і жывёлагадоўлі. Свой патэнцыял і пэўныя дасягненні прадэманстравала кафедра ландшафтнага праектавання, якая рыхтуе кадры ў тым ліку і для жыллёва-камунальнай гаспадаркі.